Стаяў той асабліва прыгожы дзень, якія бываюць звычайна ў канцы жніўня месяца, калі даўно скончана жніво, звезена жыта ў гумны, і над пусцелым полем дружна ўзлятаюць стайкі шпакоў, прадвеснікаў блізкай восені. Зямля здаецца лёгкай, бязважкай. Яна ўся дыхае цішай, спакоем. Усё відаць, як на далоні. І кожнае дрэва на шляху, і калодзежны жураў у дальняй вёсцы, і зубчасты край лесу, і бялявы дымок далёка, дзе праходзіць чыгунка. Нават бачыш, як трапечацца жаўцелы ліст на бліжняй бярозе, як высока ў небе ляціць неведама куды самотная павуцінка. Над купчыстай імшарынай пацешна ўзнімаецца бусел, паважна вісіць над полем, выцягнуўшы ўперад сваю задуменную дзюбу. «Наш бусел!» – ганарыста гаворыць Міколка. «Хваліся!» – смеюцца хлапчукі. «Што не бусел, дык твой!» «А вот жа наш! Глядзіце! Хочаце аб заклад? На ўсе баравікі!» І Міколка ўзмахвае сваім кошыкам. Поўная ліпаўка баравікоў, жаўцявых, чырванаватых, цёмных, нібы вылітых з медзі. Самае, што ні на ёсць грыбы баравыя. Зверху лісты папараці, каб не трапіў пыл у кошык, ды некалькі запазнелых васількоў, якія сарваў Міколка на ўзмежку поля. Васількі для сястрычкі. Яна хацела пайсці разам з ім у лес, але маці не пусціла. Трохі прахворвае малая. «Ну што ж, спужаліся, грыбоў шкада!» – наступае Міколка на хлапчукоў, размахваючы перад імі ліпавым кошыкам. Бусел ляціць проста на высокую грушу дзічку, што стаіць на ўскраі сяла, высокая, разгалістая, з буслым гняздом на самай вяршыні. За грушай Міколкава хата. «Ага, я ж казаў вам!» – задзірыста гаворыць Міколка і пераможна шмыгае кірпаўкай носа, якая аж залаціцца пад ранішнім зыркім сонцам. Прыжмурыўшы вока, Міколка ўглядаецца ў далёкую грушу, і лёгкая хмурынка прабягае па яго жывым твары. «Ізноў нехта бусла пужае! Вот спаймаю каторага, дам!» Усе бачаць, як бусел наважыўся быў ужо сесці на гняздо, але раптам узляцеў угору, доўга лятаў, робячы ўсё большыя і большыя кругі, узнімаючыся вышэй і вышэй, пакуль не пераўтварыўся ў маленькую белую меценку. І тая і знікла. Відаць, паляцеў бусел на сіні лес, што за ракой. Хлапчукі ўздыхнулі. Нехта задуменна сказаў: «Вот бы самалёты такія пабудаваць, як буслы. Хочаш сесці на хвою? Сеў на хвою, на дуба, а то і на хату высокую можна сесці. Навошта табе такія самалёты? Немца каб біць зручней». «Тож надумаўся. У нас, брат, яшчэ хітрэйшыя самалёты ёсць. Раз! І няма сотні немцаў. Раз! І другой нямашака. Немцы яны хітрушчыя, а мы яшчэ хітрэй!» Рэзка абарваў Міколка хлапчука, марыўшага пра такія дзівосныя самалёты, якія махаюць крыламі і садзяцца, дзе хочуць, як буслы. Усе задумаліся. Немцы. Ніхто з хлапчукоў яшчэ не бачыў іх. Праўда, ужо колькі дзён, як ціхімі вечарамі, глуха гудзе зямля, і гэты гул нарастае штодня. А учора былі частыя ўспышкі на захадзе. Старэйшыя, калі лезлі і чапляліся да іх запытаннямі дзеці, проста адказвалі: «Гэта ж паблісківаюць заранкі. А чаму грымець? Чаму? Навальніца будзе! Кладзіцеся спаць!» Хлапчукі, аднак, добра ведаюць пра гэтыя заранкі. Самі ж яны, хлопцы, дапамагалі выганяць жывёлу, якую пагналі на ўсход, каб не дасталося часам дабру ворагу. Жывёлу пагнаў сам старшыня, Міколкаў бацька, ды і яшчэ другія калгаснікі. Яны яшчэ не вярнуліся да хаты. А перад гэтым прасачыў раз Міколка, як бацька яго разам з другімі дзядзькамі нешта ездзілі ў лес паначы і адтуль прыехалі з пустымі драбінамі. «Вазьмі і запытайся тады, Міколка, то вы гранаты і кулямёты вазілі ў лес хаваць, відаць, пад тыя старыя яліны? Ты ўсё прыглядаўся да іх, калі мы з табой былі ў лесе». Бацька быў аж здрыгануўся неяк, пацямнеў тварам, але потым спакойна падышоў да Міколкі і, гледзячы яму проста ў вочы, сінія і хітрушчыя, сурова прашаптаў некалькі слоў. «Ты глядзі ў мяне, паганец. Калі дзе-небудзь і калі-небудзь ты ляпнеш якое слова, то я
Я выцягну другі твой язык і павешу цябе на гэтай вось штуцы. Бацька выразна паказаў на круг. Гэта быў звычайны драўляны круг, убіты ў сцяну яшчэ нябожчыкам дзедам. Круг быў смалявы, жоўты, як воск, адпаліраваны, як костка. Харошы быў круг, моцны. Зірнуў на яго з-пад лба Міколка. Моўчкі адышоў ад бацькі. Кепскія жарцікі з ім, з гэтым старым партызанам. Харошы ўсё ж бацька. Трошкі пабойваўся яго Міколка, а любіў яшчэ болей. Хлопчыкі падышлі ўжо блізка да агародаў, як учулі плач на ўскраі вёскі. Прыслухаліся, плач раздаваўся ў другім месцы і ў трэцім. «Галосяць!» – спужана сказаў адзін, і хлапчукі разбегліся, раскідаліся, як спалоханыя вераб'і па сваіх гародах і загуменнях, кожны да свайго двара. Міколка бачыў ужо з-за плота старую грушу на сваім двары. Пасобныя лісткі трымцелі і свяціліся, як медзь. Уся груша пад сонцам была радаснай і святочнай. Ля буславага гнязда не змаўкаў вясёлы птушчыны шчэбет. У швілінах буславага гнязда заўсёды знаходзіла прытулак дробнае птаства. Загледзеўся на грушу Міколка, спрытна пераскочыў праз плот. Некалькі баравікоў пала з кошыка. Ён падняў іх, старанна абцёр ад пылу, палажыў назад. Сінія васількі асцярожна схаваў за пазуху. То-то ж будзе радасці малой, калі іх выняць знянацку. Намагаючыся надаць свайму твару самы сур'ёзны выраз сталага працавітага чалавека, хаця і крывіла вусны гэта здрадніцкая дзіцячая усмешка, Міколка ступіў крок, другі і раптам затрымцеў, як ліст, збялеў увесь. Ля ганка, непадалёку ад грушы, ляжала маці на сырой зямлі. Адна рука была падкручана. Другой яна прыхіліла і моцна праціскала да сябе, нібы абараняючы ад каго Міколкаву сястрычку. Твару сястрычкі не відаць. У мацеры ж такія дзіўныя вочы, нібы глядзіць і не бачыць яго, яе Міколку. Ліпавы кошык ціха ўдарыўся аб зямлю. Бязгучна рассыпаліся грыбы. Колькі радасці было ў гэтых баравіках у лесе. Дзе ж падзелася, дзе памеркла гэтая радасць? І здаецца Міколку, нібы лес гудзіць, страшна, страшна, нібы хістаюцца злосна дрэвы, нібы самая груша пахілілася раптам, хоча ўпасці на яго, прыціснуць да халоднага пяску. Страпянуўся Міколка, уздыхнуў паветра глыбей і, упаўшы на калені, прынік да маці. «Мам! А мам! Ну чаго ж ты маўчыш?» Дакрануўся да матчынай рукі, яна была халоднай, як лёд, цяжкай. Заплакаць бы Міколку, на ўвесь свет заплакаць. Ды чуе ён галасы ў хаце, чужыя словы. Хіба можна слёзы свае чужым людзям паказваць? Гулка бразнулі дзверы. З хаты выйшлі людзі. Яны груба адштурхнулі Міколку ад ганка. Яны нешта неслі, ці то матчыны коўдры, ці то новае бацькава паліто. Яны некуды спяшаліся. Гэтыя людзі ў нязвыклым адзенні, у нязвыклым для Міколкі абутку, нібы на конскіх капытах, паблісквалі цвікі на падэшвах іх ботаў. «Немцы!» – мільганула страшная думка. І ён не глядзеў на іх, не хацеў глядзець, пакуль не зніклі іх цяжкія крокі. Ён убачыў кроў. У крыві была рука сястрычкі. Міколку стала вельмі горача, падкошваліся ногі, але ён устаў. Выцер успацелы лоб, стараючыся зразумець, што ж адбылося з ім, што адбылося з маці, з яго маленькай сястрычкай. Узрушана шалахцела дзедаўская груша-дзічка. Самотныя пчолы ляталі і кружыліся вакол спелых груш гнілушак. Трывожна шчабятала дробнае птаства. Толькі сонца спакойна ўгравала саламяную страху, чырвоныя вяргіні пад акном. А на сэрцы было пуста і чорна. Нібы ўзяў хто маленькае Міколкава сэрца і выціснуў з яго усю гарачую кроў. Ды каменем навісла над ім неадчэпная думка. Нешта ж трэба зрабіць. Нешта ж трэба зрабіць. Ён перайшоў вуліцу. Зайшоў на двор дзеда Нупры. То ж стары чалавек, яму год 90, ён дапаможа, параіць. Стары сядзеў на прызбе.
Заўважыўшы Міколку, ён кінуўся завіхацца ля новага грабільна. Пачаў стругаць яго нажом, і ўсё гэта рабіў з такім сярдзітым выглядам, што аж варушыліся, тапоршыліся густыя сівыя бровы. Міколку стала нязручна. Ён маўчаў. «Ну, чаго ты?» – нягледзячы на яго, запытаўся дзед. «Мамцы худа. Відаць, не жывая. Яна і сястрычка». «А ты не пужайся. Мамку твою немцы забілі. Афіцэры. Ды не ў цябе аднаго. Што ж рабіць нам, дзеду?» Дзед Нупрэй так усхадзіўся з нажом, што нечакана аж перарэзаў грабільна і, плюнуўшы злосна, кінуў яго за плот, узрушаны чымсьці прысеў на прызму. «Вот што, братачка!» А гаварыў ён братачка толькі сталым ды паважаным людзям, а не якому-небудзь падшыванцу Міколку. «Садзіся вот. Ну што мы з табой? Адно старое, другое малое. Ці мы што зробім? Пачакай вот, прыйдзе бацька твой. Мы дамо тады рады. Ім». «Ды ты пастой, не хадзі туды, у хату, начуй мяне!» Але Міколка пайшоў. Стары праводзіў яго доўгім позіркам, сказаўшы сам сабе: «Ну што ж, упартае хлапчанё, у бацьку пайшоў. Няхай ідзе, хоць выплачыцца малое». Міколка плакаў. Зашыўшыся ў каноплі, ён праляжаў усю ноч, пакуль не выплакаў усіх слёз. Не на людзях жа ў слёзы пускаць Міколку. Яму ж 13 год, ён жа мужчына. А раніцай бачылі людзі, што ён хадзіў чагосьці ў лес. Потым доўга распытваў старых, па якой дарозе і куды пайшлі немцы. Потым доўга корпуўся ў хаце, сабіраючыся ў дарогу. Цяжка было знайсці патрэбныя рэчы. Разбітыя талеркі і парваныя партрэты, адзенне, яго кніжкі, сшыткі – усё гэта ляжала праскіданым злой рукой на падлозе. Ён узяў сваю старую школьную торбачку, якую пашыла яму маці, калі быў ён яшчэ ў першым класе. Напакаваў яе, усунуў туды і стары абгрызены пенал з любімых сшытак. Пастаяў з хвіліну пад роднай грушай, клапатліва прыкрыў старэнькай, лячыстай скацеркай твары мацеры, сястрычкі і пайшоў, не азіраючыся, агароднай сцяжынкай. Яго бачылі потым у мястэчку, праз якое праходзіў бальшак. Ён стаяў, прыхіліўшыся да тэлефоннага слупа. Усё ўглядаўся на дарогу. Нехта паспрабаваў пакпіць над ім. «Ці не ў школу ты, хлопча, сабраўся? Дзе ж віданы цяпер тыя школы?» Міколка нічым не азваўся на гэты голас. Прад ім праходзілі ўзброеныя людзі. Кубкамі, калонамі, у адзіночку. Узнімаючы слуп пылу, імчаліся грузавікі, гругацелі гарматы на каменным бруку. І ўсё чужыя людзі, чужыя машыны, чужыя гарматы. Ён часам ажыўляўся на секунду, адрываўся ад слупа, але зноў гарэў запылены твар, бяссільна пускаліся рукі. І вось ён прыйшоў, гэты доўгачаканы час. Цяпер не можа быць ніякага сумнення. Гэта яны. Гэта тыя, што замучылі яго маці, яго сястрычку, адабралі ад яго светлае сонца. Уперадзе коннікаў ціха пасоўваўся вялізны аўтобус. Яшчэ не выцвеў лак на ім, не пастерліся незразумелыя жоўтыя літары і знакі. Праз адкрытыя вокны бачыў ён чорныя мундзіры, чорныя шапкі з чырвонымі кантамі. І на шапках, і на мундзірах людскія чарапы, скрыжаваныя косці. Нехта з гэтых людзей гучна гаварыў, нехта смяяўся. П'яную песню цягнулі ехаўшыя ззаду коннікі. Песня была шэрай, як пыл, цяжкай, як камень на сэрцы. Міколка падцягнуўся ўвесь, сцяўся ў пругкі камяк і ў мгненне вока апынуўся ля самых вокон машыны. «Наце ж вам! За маці! За сястрычку маю!» Ён проста перакінуў у акно нейкі скрутак, загорнуты ў газету. Асляпляючы слуп агню жалеза, адкінуў яго далёка на прыдарожны пыл. Выскаліўшы пенныя храпы, уздыбіліся коні. Пазляталі шапкі з коннікаў, сёй той бразнуўся вобзем. Чуліся разгубленыя каманды. З перакошанымі ад страху тварамі беглі салдаты з насілкамі, з лапатамі. Рэшткі машыны дагаралі на дарозе, дыміліся, тлелі на каменнях чорныя мундзіры. Да Міколкі падскочыў спешаны коннік, сівы нямецкі вахмістр.
Ён выстраліў некалькі разоў у Міколку і потым, нібы спужаўшыся чагосьці, хутка схаваў у кабуру задымлены рэвальвер і, сутуліўшыся, унікаючы зірнуць у Міколкавы вочы, падаўся прэч да тых, што расчышчалі дарогу, сям-там пасыпаючы яе жоўтым пяском. Міколка не чуў гэтых стрэлаў. Яму было ўжо ўсё роўна. Нерухомым позіркам ён углядаўся ў блакітнае неба, нібы прыслухоўваўся да былых сваіх думак аб нянавісці, аб помсце. Застыглы твар стаў калючым, суровым. Нібы пражыў Міколка доўгія дзясяткі год, усё перажыў, усё пабачыў на свеце. І толькі на вуснах засталіся, ні агонь, ні жалеза не змаглі іх сцерці сляды ўсмешкі, слаўнай, дзіцячай. Побач ляжала яго торбачка з раструшчаным пад салдацкім ботам пеналам. Ды выпалі з-за пазухі і ляжалі ў пыле запазнелыя восеньскія васількі. Сінімі васількамі адцвіталі і вочы хлопчыка.